таксама мы будзем дзейнічаць адэкватна дзе дзець адэкватна так што наш грамадзянскі абавязак і нашаадзянская права быць там а, чакаць разам а, вось якія результаты аб'вяць спадарння ермошана мы заклікаем сііх прыйсці туды а, мы заклікаем каб плошча была мірнай не рэварюцыйнай без правакацыі без нічога і калі ёсць улады нейкія падставы для да таго каб лічыць что гэта будзе есть некі сілы якія гэта робя або іх а, вось адразу арреш давать мы думаем что гэта будзе мирны пратэст и калі влады побааць что шмат людей выступаюць супраць того как фалька фальсифікавали выборы за тое каб правесці сапраўдную дэмакратычная рэформу у нашей краіне то влады не асмерятся яшчэ раз вось так нагло справакаваць людей сказать что вы быдла мы супраць тогого как людей лечили быдла мы затое как что мы грамадзяне мы можем показать гэта только тады мы нас будзе шмат і будзе гэта мірны, дэманстрацыя, людзей, якія вераць у новую краіну.